Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы, якіх звычайна можна слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакте, на канале YouTube і ў Твітары. Ганна Канапацкая, я ўсё ж таки здыму, таму што цяжка вельмі так весці эфір. Ганна Канапацкая яшчэ і год таму, а можа нават і больш, не хавала сваіх прэзідэнцкіх амбіцый. І нават калі ішла на парламенцкія выбары ў 2019 годзе, то казала пра тое, што незалежна ад выніку гэтых выбараў, верагодна, магчыма, і паўдзельнічае ў прэзідэнцкай кампаніі 2020 года. Ну вось з палатай прадстаўнікоў пераабраннем не склалася, тым не менш, наступны лагічны, ну ці нелагічны крок удзел у прэзідэнцкай кампаніі. Добрый дзень, Ганна Анатольевна. Прывітанне ўсім. Да вас уже зараз звяртацца як кандыдат у прэзідэнты. Так, прынамсі, было у вас падчас прэс-канферэнцыі напісана. На самой справе яшчэ не, бо кандыдатам мы будзем тады, калі Цэнтральная выбарчая камісія зарэгіструе усе подпісы, якія будуць пададзены напрыканцы этапу збору подпісаў. Ну так. Але я хацела б таксама напамятаваць, што першы раз я агучыла пра тое, што плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. Падчас першай прэсавай канферэнцыі, калі я стала дэпутатам палаты прадстаўнікоў у 2016 годзе. А учора і сёння я кажу, што я проста працягваю сваю палітычную дзейнасць. І мэта гэтай палітычнай дзейнасці гэта прыход да ўлады і пазітыўныя змены ў краіне дзеля развіцця і краіны, і кожнага грамадзяніна Беларусі. Тым не менш, яшчэ да ўсей гэтай пандэміі каранавіруса вы не адзін раз былі госцей нашай студыі, і я пастаянна вас спрабаваў раскруціць на тое, каб вы нарэшце абвесцілі в эфіры Еўрарадыё, там што вот я іду ці я не іду, і вы так вот заўсёды так вот какетліва сыходзілі ад адказу на гэтае пытанне, там пад рознымі там мы паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя, як там што і гэтак далей. Але ўсё ж таки, вы ўжо на той час ведалі, што будзеце удзельнічаць, ці былі ўсё ж таки нейкія сумневы? Вы ведаеце, што і сёння я кажу пра тое, што пытанне легітымнасці сёмага склікання палаты прадстаўнікоў ёсць. І у сувязі з гэтым пытанне аб законнасці правядзення выбараў таксама застаецца. І таму і тое, як будзе ў далейшым будавацца кампанія, таксама залежыць ад вырашэння гэтага пытання. Таму што калі мы кажам пра тое, што выбары не здольныя адпавесці тым или іным патрабаванням міжнароднага права альбо тым или іным патрабаванням АБСЕ, і альбо нашы выбары не адкрыты, не сумленныя, гэта адно. Калі выбары или выбарчая кампанія не супярэчыць унутранаму заканадаўству, супярэчыць Канстытуцыі, то гэта больш важнае пытанне, якое патрабуе вырашэння. І ўсё ж таки, першапачатковае важнае пытанне да вас, як хай сабе, можа быць, на дадзены момант і былога сябра АГП, але тым не менш. АГП заўсёды казала пра тое, што выбараў няма. Выбары ёсць, ці як удзельнічаць у тым, чаго няма? Вот вы засталіся на той жа партыйнай пазіцыі? Я заўсёды казала, што нават калі няма выбараў, ёсць выбар. І вось сёння якраз такі выбар ёсць. І я дэманструю гэты выбар. Я зноў буду падкрэсліваць той факт, што незалежнасці ад таго, як сёння працуе палата прадстаўнікоў, наколькі яна канстытуцыйна і легітымна, мы ўсё ж такі маем шанс на тое, каб змяніць сітуацыю ў краіне. І кожны гэты шанец мы павінны выкарыстоўваць. Ганна Анатольевна, там не будзем зараз спрачацца ў ацэнках вашай дэпутацкай дзейнасці. Адныя лічаць, што яна паспяховая, другія кажуць, што змагла, то зрабіла, трэція, наадварот, кажуць, што нічога не рабіла. Тым не менш, заканчэнне дэпутацкай кар'еры,
першага этапа, скажем так, можа яшчэ наперадзе будзе яшчэ пераабранне. Тым не менш, вот заканчэнне гэтага вашага дэпутацтва, ну вот яно было ўспрынята не вельмі добра шмат кім з-за прапанаванага вамі законапраекта аб гарантыях прэзідэнту. Нават зараз вот наши каментатары пишуць: Ганна Анатольевна, ці не саспелі вы до таго, каб паставіць залаты помнік нашаму галоўнаму каранавірусу? Бэкграунд вот такі вот не вельмі добры, з якім атрымліваецца зараз вы ідзеце у прэзідэнцкую кампанію, не заминая? Наоборот. Я как раз-таки уверена в том, что законопроект о гарантиях президента, утратившему свои полномочия, и членам его семьи, способствовал бы смене власти в Республике Беларусь. Потому что я стою на принципах законности и соответствия Конституции всем своим действиям. И я сегодня знаю, что ни один следователь не возьмет на себя ответственность в силу своей отсутствия ответственности и в силу своего страха, да и в силу отсутствия надлежащего образования и опыта предъявить обвинение какому-нибудь высокопоставленному чиновнику, тем более если это президент страны. А когда мы предлагаем законопроекты, предлагаем привлекать к ответственности президента через парламент, через нижнюю и верхнюю палату парламента, то, конечно, это намного легче сделать, разделив ответственность между всеми парламентариями. Потому что этот законопроект рассчитан как раз-таки на то, чтобы все виновные понесли наказание. Но это не должен быть суд Линча, это должен быть законный суд. И если мы говорим о том, что мы строим правовое государство, мы начинаем строить это правовое государство с себя, подразумевая, что каждый человек, вне зависимости от чинов, рангов, должен быть представлен только законному суду. И если суд найдет основание для признания человека виновным, значит, он понесет соответствующее наказание. Вы поправили мяне, сказаўшы, што пра свае прэзідэнцкія генеральскія амбіцыі вы заявілі яшчэ ў 2016 годзе. Тады меркавалася, што, безумоўна, калі вы пойдзеце далей па гэтым вот росце палітычным, то за вами будзе стаяць палітычная структура ў выглядзе АГП. Праз год, скажем, вашего депутатства стало зразумела, что различивать на партию, на некую структуру, силу вам не доводится. Я так подозреваю, что, разумеючы гэта, и стваралася громадская кампания «Наперад Беларусь», каб у вас была своя структура. Але потом опынулася, что ваш былый помощник Денис Тихоненко, ну, грубо говоря, отжал у вас эту структуру. Ну, давайте, во-первых, не будем вспоминать всуе, да? Да, я не до того, как вспоминать, я до того, как наперад, вот все ж таки далей, вот сённяшні дзень, структура. Атрымліваецца, вы засталіся без усялякай структуры. Вот на кого вы абапіраецеся? А вот на самой справе гэта і так, і не так. Таму што, па-першае, я заўжды казала, што АГП гэта не тыя 5 чалавек, якія сёння сядзяць у кіраўніцтве і прымаюць рашэнні, якія шкодзяць самой партыі увогуле. А любая структура гэта тыя людзі, асабліва ў рэгіёнах, якія працуюць на карысць тых зменаў, якія запланаваны. І я таксама сёння адчуваю паддержку гэтых людзей. Я таксама вельмі удзячна іншым палітычным сілам, якія таксама мяне падтрымліваюць. І вчора на прэсавай канферэнцыі было шмат і людзей з палітычных структураў, таксама былі прадстаўнікі бізнесу і ваенныя. Гэта ўся тая сіла, на якую я сёння апіраюся. Я пачытаў, дарэчы, вось цікавы такі артыкул Сергея Сацука наконт прадстаўнікоў бізнеса ў гэтай выбарчай кампаніі. 4 чалавека, вы сярод іх. Прадстаўнік бізнеса. Ну, все-таки у вас есть своя юридичная фирма, у вас есть экономичная адукация. Есть, и у меня есть опыт працы у экономичной галине, и у меня есть працы ва ўладзе, и это было законодаўчае
Адпаведна, калі з аднаго боку бізнес-вумен, ці можете вы разлічваць на падтрымку бізнес-супольнасці, з другого боку праца, вопыт чынавенскай працы, ці можете вы разлічваць на падтрымку, як так сказать, бюракраты? Ну, па-першае, я заўжды казала, што дэпутат гэта не чыноўнік. Вось як нас улада, асабліва міністэрства і прэзідэнт, вось заўжды і навогуле сярод людзей ўжо ёсць такая думка, што дэпутат гэта той жа чыноўнік. Я заўжды казала, не, ўсё ж такі дэпутат гэта чалавек, які прадстаўляе заканадаўчую ўладу. Гэта проста у нашай краіне так атрымоўваецца, што дэпутаты, вось акрамя мяне, нават і не было ні аднаго залежнага, да, ні ў 6-м, там, ні ў 5-м скліканні, нават зараз у 7-м. Вось мне таксама цікава, з кім же вы зараз працуеце, хто вам інсайт дае? Пакуль яшчэ не наладзілі кантакты. Да. Вот. А па-другое, канешне, я і калі працавала у палаце прадстаўнікоў, мне былі вельмі добрыя стасункі з бізнес-асацыяцыямі, з бізнес-саюзамі і з асобнымі бізнесоўцамі, з якімі мы працавалі над тымі или інымі законапраектамі. І таксама я бачыў, што сярод чыноўнікаў у міністэрствах і ведомствах таксама ёсць вельмі разумныя людзі, якія гатовы да тых зменаў, да тых рэформ, якія я прапаную. І, канешне, я разлічваю і на іх падтрымку. І таксама гэта розны ўзровень гэтага чыноўніка. Гэта можа быць і замміністра, гэта можа быць і выкладчык у вузе. Макс Кісялеўскі пытаецца у вас, Анна, ці ёсць шанс, што вы здымеце сваю кандыдатуру, калі выбары будуць ісці так, як ідуць звычайна? Ну, я перафармулюю гэтае пытанне. Да якога этапа будете удзельнічаць? Калі будуць вырашаны ўсе пытанні, то я разлічу толькі на вынік, на пабеду, на перамогу. Ну, ад палітыка іншага адказу не варта было і чакаць. Тым не менш, вот ёсць, скажем так, што я не саберу 100 000 подпісаў і здымаюся. Я сабяру, зарэгіструюся, правяду кампанію, але здымуся. Я кажу, зноў, як палітык, што я працягваю палітычную кампанію не для таго, каб вось, попасть на першыя старонкі Еўрараду. Я разлічу толькі на перамогу. І калі мы вяртаемся да пытання збору 100 000 подпісаў, то я упэўнена ў сваёй камандзе, потому што я пачала працаваць над гэтым не ўчора і нават не пазаўчора, а паўгода назад, таму што я не першы дзень у палітыцы, я бачыла ўсе тыя памылкі, якія кожны раз рабіла нават уся та палітычная тусовка, з якой я была звязана. Я памятаю пра тое, што палітычная дзейнасць не скончваецца ў дзень выбараў, а працягваецца. Адпаведна, пытанне, якое шмат каго цікавіць і шмат хто вот з актывістаў задае патэнцыйным кандыдатам у прэзідэнты, як галоўны аргумент вот ісці за яго потым ці не ісці. Вы так, самае галоўнае, ці здолееце вы адстаяць вынікі выбараў? Ну, намёк на тое, што, скажем, вы ведаеце, што за вас прагаласавала там, я не ведаю, 20% ці 50% выбораў. 51, нам трэба 50 плюс 1 голас. Добра, 51 прагаласаваў, а потым атрымліваем падлікі цэнтр выбаркама, а там напісана 4,5. І што, вот, як вы зможаце адстаяць вынікі? Нават сёння у адной з сацыяльных сетак, менавіта гэта быў Твиттер, таксама спыталіся, вось як будуць ось гэтыя працэнты размеркаваны паміж Канапацкай, Бабарыка і Цыпкала. На што я адказала, што ладно, 4% я пакіну Цыпкала з Бабарыка, а вось 51 возьму сябе. І я зноў кажу, што я буду рабіць усё прадугледжанае законам і Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, каб у Беларусі былі сумленныя выбары, якія адпавядаюць і ўнутранаму, і міжнароднаму заканадаўству. І вось першы крок да гэтага быў зроблены, калі
законопроект о зменах у Выбарчий кодекс быў пададзены ў палату прадстаўнікоў. Вы таксама доўга наглядаеце за палітычным жыццём, і вы ведаеце, што яшчэ там 5-10 год назад об этом не было і ніякай думкі. Ну, тым не менш, вось прайшло галасаванне па вашых падліках, па падліках вашых назіральнікаў. Вы атрымалі 52% галасоў. Потым абвяшчаюцца вынікі, у вас 4%. Што вы робіце? Все то, что предусмотрено действующим законодательством для того, чтобы результаты выборов были опротестованы и были признаны недействительными. Ну, я так мяркую, что вы, як юрист, будете складать скарги. И это в том числе. При этом, безусловно, если кто-то будет устраивать какие-то митинги протестов, я приму в этом участие. Хтосьці будзе у вашу падтрымку? Дело в том, что как юрист я сегодня не могу призывать граждан выходить на улицу, потому что я знаю те правовые последствия, которые влечет за собой выход на несанкционированное массовое мероприятие. Я не буду брать на себя ответственность, потому что у меня сегодня нет механизмов защиты людей, которые будут на площади. Я не настолько безответственна, как иные граждане, которые призывают людей сделать это. Но, безусловно, если будут какие-то массовые мероприятия, я буду принимать в них участие. Нягледзячы на тое, што кажуць, хто там чытае гэтыя праграмы кандыдатаў? Праграма ўсё ж таки важная и она патрэбная. У вас есть программа? Безусловно, и кроме того, что она у меня есть на бумаге, я начала ее реализацию еще 3-4 года назад. И моя деятельность в Палате представителей как раз-таки свидетельствует о том, что у меня есть возможности реализовывать те идеи, которые положены на бумагу. Ну, вы можете сказать, вот самое галоўнае, першы пункт, гэта, ну, 3 пункта, самые галоўныя, на ваш погляд, 3 пункта вашей выборчай программы. Это вы имеете в виду уже конкретно по тем реформам, которые я буду проводить? Вот я стала президентом. Я стала президентом, я буду проводить экономическую, социальную и военную реформу. При этом, например, я уже реализую часть своей экономической реформы, когда предложила в Палате представителей законопроект об изменениях в Земельный кодекс, предложив частную собственность на землю, когда предлагала изменения в закон о приватизации, в закон об инвестициях. Я, например, реализовывала свою военную реформу, когда предлагала отменить призыв, когда предлагала увеличить возраст для призыва в армию и предлагала освободить от военной службы молодых отцов. Или, например, будучи депутатом Палаты представителей, я проводила свою социальную политику, когда говорила о том, что необходимо реформировать фонд социальной защиты населения, переходить на накопительную форму. И говорила о том, что наши пенсионеры не заслуживают таких низких пенсий, и эти пенсии должны индексироваться ежемесячно. И я могу сказать, что часть этих предложений уже реализована в тех или иных законодательных актах. Где вы думаете брать гроши на свои реформы? У государства есть один источник. Это налоговые поступления граждан и юридических лиц. Ну, так держава ж постоянно кажет, что грошей нема. Послушайте, у нас настолько коррумпированное государство, что деньги уходят не в бюджет, а в карманы чиновников. А вот как раз-таки создание правильной экономической системы, которая абсолютно прозрачно формирует бюджет и поступление в бюджет, как раз-таки будет способствовать тому, что денег будет достаточно для проведения любых реформ, потому что они не будут уходить и разворовываться. Люстрация. Есть такой термин у вашей программе? Нет. Я еще раз повторяюсь, что я стою на принципах законности и соответствия всех действий законам и Конституции Республики Беларусь. Если чиновник будет признан виновным, то он просто понесет предусмотренное законом наказание и не сможет занимать ту иную должность в силу закона, а не в силу суда Лінча. Як ви лічыце, увогуле посада президента, яна патрэбна нашей краине? Вы знаете, что сегодня
нет значения, как будет называться должность человека, который возьмет на себя ответственность и проведет реформы. И мы все великолепно понимаем, что большинство этих реформ не будут поддержаны среди людей, и это реформы, которые в первое время достаточно сильно ударят по карманам граждан. Но мы сегодня все должны понимать, что и президент, и Палата представителей, то есть парламент, не соблюдают действующую Конституцию Республики Беларусь. Потому что у нас сегодня страна живет не по закону, а по декретам и указам. Так не должно быть. Просто качественное надлежащее исполнение своих обязанностей, предусмотренных Конституцией, любой ветвью властью, это уже будет половина изменений в Беларуси. Знешнепалітычны вектор, якім вы яго бачыце? Я боюсь, что у нас это может послужить какой-то агитационной программой, нет? Не вынесут нам потом предупреждение? Нам трэба просто разбірацца, яшчэ ёсць час людзям далучыцца да вашай ініцыятыўнай групы. Ёсць і чалавек павінен выбраць, далучацца ці не далучацца. Так, згодна. Тогда продолжаю рассказывать, что я выступаю за внеблоковый статус Беларуси. И, конечно, я буду строить свои международные отношения Республики Беларусь со всеми странами на равноправных партнерских отношениях, вне зависимости от того, как далеко находится эта страна. То есть вы не кажете, с одного боку, я там поставлю, обновлю мяжу с Россией, с другого боку, вы не кажете, что я возьму программу на, там, скажем, уваходжение у Евросоюз? Я говорю о том, что, конечно, я буду развивать отношения с Евросоюзом настолько, чтобы это позволило нашим гражданам беспрепятственно посещать любую страну Евросоюза, да и не только. И точно так же я говорю, что я надеюсь на изменения и в Российской Федерации, на демократические изменения в политической жизни Российской Федерации. И я верю в то, что нам не нужно будет ставить границы ни с востока, ни с запада. Тым не менш, прэзідэнцкая кампанія – гэта даволі такое дарагое задавальненне. І думаю, што каб яго правесці, трэба аднекуль мець грошы на гэта. Як адкуль фінансаванне? У нас все кандидаты в президенты находятся в равных условиях. С момента регистрации инициативной группы у нас есть право открыть избирательный фонд, с которого будет финансироваться вся избирательная кампания, и сбор подписей в том числе, и потом агитационный период. На сёння у вас, калі не памыляюся, прынамсі такая лічба агучвалася, там, здаецца, 500 чалавек зараз ужо ёсць? Нет, я говорила, что у нас есть уже около 1000. Каля 1000. Да. 1000 гэта дастаткова, каб сабраць 100 000 подпісаў. І, дарэчы, мы сёння удакладнялі ў старшыні цэнтр выбаркама Лідзіі Ярмошынай, заканадаўства не забараняе, там, скажем, фінансава заахвочваць сябраў ініцыятыўнай групы падчас збора подпісаў. Ці думаеце вы плаціць там за подпіс і неяк так заахвочваць, ці там волонтеры? Нет, вы знаете, что я не собираюсь платить за подпись. Я не могу сказать, как некоторые из кандидатов, что я там столько-то заплачу. Но я понимаю, насколько будут серьезные расходы на средства противобиологические, да, то есть там маски, перчатки, дезинфицирующие средства. Я предполагаю, какие будут расходы даже на производство там печатных материалов, бумагу, ручки. Ну и, конечно, я в любом случае буду пытаться найти какой-то способ вознаграждения всех участников кампании, вне зависимости от того, буду я участвовать, закончится ли это одним туром или это закончится 2 турами. По итогам кампании, безусловно, активным участникам запланировано. Сергей Халіманцевич пытаецца у вас, якім будзе першы указ на пасадзе прэзідэнта? Першы указ? Да. На переход на общеевропейское время. Все-таки Беларусь – это центр Европы. Ну, скажем так, и заживем одразу так.
Вы спросили, я ответила. Добра. Тым не менш, вот вы назвалі вельмі важныя такія 3 пункты асноўныя вашай праграмы, яны сапраўды важныя. Тым не менш, вот пагадзіцеся, вы ж як палітык выдатна разумееце, што выходзіць з такімі пунктамі да людзей падчас, скажем, перадвыбарчай агітацыі, ну, крыху не тое. Ўсё ж такі трэба быць больш папулістам. Бліжэй да народа. Вот вы выходите, вы прыязджаеце ў які-нибудь умоўны, ну я не ведаю, там невялікі гарадок. Например, на Робля. Да, напрыклад. І вот збіраюцца звычайныя беларусы. Вот беларус, пан Сахі і Касы, вот прыходзіць там вас паслухаць. І вы што, ему рассказываете там про реформу бизнеса, все остальное? Как раз-таки для пана Сахи земли у меня есть замечательная новость, потому что я предоставлю ему землю в собственность. И ему не придется ходить к чиновникам. А ну ему треба? Конечно, надо. Он же придет для того, чтобы работать, потому что он сегодня лишен возможности работать на себя и зарабатывать столько, сколько он хочет. И сложившаяся ситуация в экономике и уровень коррупции не позволяет ему сегодня купить свободно, например, тот же доллар за 2 рубля. А я говорю, что по итогам моих реформ, по итогам тех работы моей команды, как раз-таки доллар будет стоить 2 рубля, если не меньше. Все ж таки вот людей вы казали про тое, что будете забяспечваць усіх сябраў сваёй ініцыятыўнай групы там пальчаткамі, маскамі, дэзінфікуючымі сродкамі і гэтак далей, але людзі пытаюцца, як будете подпісы збіраць ва ўмовах каранціна. Ну, каранціна у нас няма, пачнем з гэтага, тым не менш. Активно будем собирать подписи, и я уверена, что даже в таких сложных условиях можно, при слаженной работе команды, можно собрать не просто 100 тысяч, а 120 и даже больше тысяч подписей, что я и планирую сделать. А если мы все-таки возвращаемся к вопросу коронавируса, то я понимаю, насколько сегодня безответственно подходит власть к ситуации с данным заболеванием, и я вижу те ошибки, которые совершает Министерство здравоохранения, и говорю о том, что если так будет развиваться ситуация, то когда я стану главой государства, безусловно, людям и семьям пострадавшим будет выплачена компенсация. Ну, ось тут у нас каментатары, ну, відаць, людзі дасведчаныя, маюць інсайдерскую інфармацыю, пішуць пра тое, што Канапацкая агент КДБ. Ну, агент не агент, тым не менш, я думаю, што падазрэнняў наконт таго, што вы там прызначаны спарринг-партнёр ці спойлер Лукашэнкі, кандыдата Лукашэнкі, я думаю, будзе вас яшчэ пераследаваць гэтае падазрэнне. Што адкажаце? Я говорю о том, что свою оппозиционность к действующей власти я показываю не просто словами, когда разговариваю с вами, и говорю, нет, я не проект КГБ, я не проект власти, я не провластный там, или пророссийский, или там проевропейский. Може, ви такий добре замаскирований проект Кремля? О, надо об этом подумать. Слушай, так у них и деньги есть. Да. Вот. Я своими действиями в Палате представителей сегодня продолжаю свою политическую деятельность вне стен Палаты. Как раз-таки говорю о том, что я не проект власти, тем более не проект Комитета государственной безопасности. То есть как раз-таки вот все эти законопроекты, все эти действия, там, как подача заявления на министра здравоохранения, прямые обвинения власти в бездействии, свидетельствует о том, что у меня есть отдельное видение того, как должна развиваться Беларусь. И оно никак не пересекается с властным. Что там? Так много вопросов, да, что вам сложно выбрать? Вельмі шмат пытанняў. Да прыкладу, тут сцвярджаюць, што вы засыпецеся на пытанні, калі вот вам задаць яго ў лоб. Ці давярае яна Лукашенко? Я могу сказать, что я ни разу за все время вот не голосовала на избирательном участке за действующего президента. Кроме того, я говорю о том, что я очень часто
спорю и не принимаю те действия, которые он осуществляет. И даже позволяю себе оспаривать его декреты и указы в Конституционном Ну, вы суде Республики осмелели. Беларусь. Что значит? Позволяю себе Да, указывать. конечно, да, потому что я уверена в том, что декрет номер 3 не соответствует Конституции Республики Беларусь. Поэтому единственный способ разрешить и отменить этот декрет – это Конституционный суд, что и было сделано. Пенсійная рэформа і падатковы кодекс на якім месцы ў вашай праграмы? А как-то кто-то не очень внимательно, наверное, нас с вами слушал, Да. потому что я уже говорила, что социальная реформа стоит у меня на первом месте. А налоговый кодекс, изменение вообще налоговой системы в Беларуси, это одна из частей экономической реформы. И для наших сограждан будет очень приятно узнать, что я первое, что планирую сделать из налоговой реформы, это введение необлагаемого налогового минимума в размере 1000 рублей. Это означает, что если индивидуальный предприниматель или самозанятый человек или рабочий работник получил в месяц только 1000 рублей, значит, с него не будут взысканы никакие налоги, даже подоходные в размере 13%. Евген Нагорны піша: малайчына Ганна Анатольевна стала фактычным кандыдатам ад кааліцыі, намінальныя верхаводы якой запаролі праймерыс. Ну, не ведаю, наколькі кандыдатам ад кааліцыі стала Ганна Анатольевна, але... Я думаю, что можно так говорить, потому что очень много членов различных политических структур, которые в том числе участвовали и в коалиции, поддерживают меня и готовы сегодня, уже являются членами моей инициативной группы и уже готовы собирать подписи и в дальнейшем поддерживать меня. Калі вы станете прэзідэнтам, ці вернеце вы герб пагоні і бел-чырвона-белы сцяг? Я не думаю, что для этого будет достаточно одного срока, но в принципе я планирую вернуться к историческим символам Беларуси. Я напомню, что еще будучи депутатом Палаты представителей, я говорила о том, что БЧБ флаг и герб погони должны быть признаны историко-культурными ценностями и должны иметь возможность быть использованными наравне с нынешними государственными символами. И мы провели очень хорошую кампанию. Я вам благодарна за то, что вы тоже ее поддержали. К сожалению, мне просто не хватило этого урезанного срока депутатов для того, чтобы этот законопроект был принят. У 2015 годзе на выбарах партыя «Справядлівы свет», не набраўшы 100 000 подпісаў, выйшла на прэс-канферэнцыю, і Калякін заявіў, што яны здымаюцца, бо не набралі. Ну, сумленна дастаткова паступіў. Вы перакананыя, што набярэце 100 000 подпісаў, тым не менш, калі будете бачыць, што трошачку не хапае, як паступіце? Па прыкладзе Калякіна ці возьмеце тэлефонную кнігу? Нет, вы знаете, что я тогда сама еще более активно буду принимать участие в сборе подписей. Единственное, что меня может немножечко приостановить, это нехорошая тенденция моих ног, да, то я подверну, то я подломаю. То есть я сейчас, безусловно, сама тоже буду принимать участие, но думаю, что не активно, потому что есть другие задачи, которые лично я должна делать. Ну а если уже будет там через 2 недели понятно, что немножко не справляемся, конечно, тогда сама активно буду брать участие. Вы калі збіралі подпісы на парламенцкіх выбарах, вы сабралі неабходную 1000? Даже больше, чем 1000. І вас все ж таки не зарэгістравалі, сказаўшы, што не набралі неабходную колькасць. Тое ж самае можа быць і зараз. Вот вы насабіралі 110, там 115 000 подпісаў, прыносіце, а выбаркам кажа: да тут 60 000 фальшивых подпісаў. Што вы будете рабіць? Использовать все предусмотренные законом средства, методы и способы для того, чтобы протестовать это решение. Ну, это вам не дапамагло протестовать решение на выборах 2019 года? Вы знаете, что... Но это не значит, что в следующий раз это не сработает. Оппозиции тоже не было в Палате представителей сколько лет, а в 2016 году случилось. Мы же не знаем, по какой причине, когда и как дает сбой система. Все ж таки сбой система. Бо пераважная большасць пераканана, што вас прызначылі. А какая разница? Можно и горшком, только не в печку. Еще раз повторюсь, что всеми своими 3 годами работы в Палате представителей
Я доказала, что я хороший депутат, который нацелен на изменения в Беларуси, который является приверженцем принципов демократии, свободы, независимости Беларуси, ее суверенитета, ответственности чиновников перед людьми, ответственности депутатов перед людьми за свободу слова. Тым не менш такое, можа быць, не знаю, абвінаваціць мяне ў тым, што я задаю сексістскае пытанне. А як вы думаеце, беларусы гатовыя да таго, каб лідарам краіны стала жанчына? Ну, им придется это принять. У них есть только такой вариант. А вы готовы узвалить на себе такі цяжар? А семья, а дети, а бизнес? А кто, кроме меня, сегодня способен взять на себя ответственность для того, чтобы вывести страну из того кризиса, в котором она есть? Ну вот, бачым два варыянты. Адны тыя, хто кажуць, калі не Лукашенко, хто апроч яго, ну вот Ганна Анатольевна перакананая, што апроч яе вот больше и никто и не здатны заменить Лукашенко. Безусловно. То есть если вы найдете кандидата, который будет иметь такой же положительный бэкграунд работы и в бизнесе, и в законодательной ветви власти, который не побоится взять на себя ответственность ни перед людьми, ни перед законом, тогда я, может быть, немного отступлю. Но сейчас я не вижу. Но незалежность краины не сдадите? Нет, и нет, и нет. А готовые будете в окопы, каб отстоять незалежность? Мы сегодня с вами в 21 веке, и для того, чтобы отстоять независимость и суверенитет Беларуси, существуют цивилизованные юридические способы. И кому, как не вам, знать, что я еще год назад, уже даже больше года назад, начала сбор подписей за расторжение союзного договора, обратилась не только в судебные инстанции Республики Беларусь, но и Российской Федерации. Ну что ж, я думаю, прайшліся по праграме, а больш такія падрабязныя пытанні из асабістага жыцця таксама мы зададзім Ганне Анатольевне пасля рэгістрацыі ініцыятыўнай групы, дзе паспрабуем больш даведацца з усіх бакоў пра магчымага будучага прэзідэнта. Про будущего главу государства, потому что если нам предстоит конституционная реформа, то это может быть иное наименование должности. Дякую вялікі. Ганна Канапацкая, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Думаю, кампанія будзе цікавая. І прыемнай.